Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Усім прывітанне, мяне зовут Злата, гэта наша каманда з Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Сакарыны. Са мной гуляюць Ксенія, Марыя, Кіра, Ульяна. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску растение, па-беларуску ці верыце вы, што словы нанач зараз дасыта гэта прыметнікі? Колькі складоў у слове мятуць? Ці верыце вы, што талер гэта від посуду? У 18 ці 19 стагоддзі, калі адбылася бітва на Бярэзіне? Колькі абласцей у Беларусі? Як называецца сімвалічная эмблема дзяржавы? Ці адносяцца пасталы да абутку? Згадайце імя беларускага паэта Мятліцкага. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Якое свята ў Беларусі адзначаецца 1 верасня? Па-руску земляніка, па-беларуску тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне зовут Ульяна, я набрала большую колькасць балаў, выбіраю катэгорыю беларуская мова і гуляю першай. Мяне зовут Кіра, я заняла 2 месца, выбіраю катэгорыю гісторыя і буду гуляць 3. Мяне зовут Ксенія, мне засталася катэгорыя культура, я гуляю 2. Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Ульяна, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Ульяна, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні.
Я таксама вас вітаю. Скажите, калі ласка, вы будучы журналіст, як даўно вы зразумелі, што менавіта гэтая прафесія вас цікавіць? Я зразумела гэта вельмі даўно, калі моя маці стала работаць у гэтай сферы. Мне вельмі спадабалась гэта прафесія, я пайшла па яе шляху. А чаму вы захацелі быць журналістам? Адна справа, калі вам гэта спадабалася, вы ўбачылі, як працуе маці. Аднак жа ёсць яшчэ сверхзадачы. У мяне актыўны лад жыцця, я люблю людзей, люблю з імі працаваць, арганізоўваць і гэтак далей. Ну, цудоўна. Ну што, гуляем? Гуляем. Ульяна, вы выбралі катэгорыю мова. Паглядзім, якія правілы вам больш за ўсё падабаюцца. Першае пытанне такое. Да якога роду адносіцца назоўнік шчаня? Варыянты. Да мужчынскага, да жаночага ці да ніякага? Я думаю, што да ніякага. Таму што ён маленькі. Ад гэтага залежыць род назоўніка. Ад велічыні? Можа быць і мужчынскага, і жаночага роду. Ну, калі шчаня вырасла, гэта ўжо сабака. А сабака у беларускай мове якога роду? Мужчынскага. Мужчынскага, так. Добра. Мабыць, шчаня мужчынскага роду. Можа і так. А можа і жаночага, Ульяна? Я выбираю ответ А. А. Да мужчынскага. Да. Дак вы ж казалі спачатку да ніякага. Што трэба зрабіць, каб вызначыць род назоўніка? Які адказ вы зараз даеце? Адказ Б. Да ніякага. Я прымаю ваш адказ. Ульяна, усе назвы маладых істот у беларускай мове не жаночага роду і не мужчынскага. Ніякага. Вы малайчына. Наступнае пытанне пра лічэбнікі. Які з варыянтаў напісання парадкавага лічэбніка вы лічыце правільным? 800-мільённы, 800-мільённы ці 800-мільённы? 800-мільённы. Ответ А. 800-мільённы. А не 800-мільённы. Есть же яшчэ 800-мільённы. Чакайце. Чакаю. 800-мільённы. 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 700-мільённы. Мне все-таки кажется, что ответ отказ А. 800-мільённы. Я прымаю ваш адказ. Парадкавыя лічэбнікі, якія заканчваюцца на тысячны, мільённы, мільярдны, пішуцца у адно слова з папярэдняй часткай. І вось гэтая частка абавязкова ужываецца ў форме роднага склону. 800-мільённы. Гэта правільны адказ. Ульяна, два пытанні вы ўжо разгледзелі. Засталіся 4. Да якога слоўніка трэба звярнуцца, каб адшукаць значэнне слова «куёўдзіцца»? Да этымалагічнага, да перакладнога ці да дыялектнага? Мне кажется, что до диалектного. А чаму? Потому что слово «куёўдзіцца», мабыць, у розных рэгіёнах Беларусі гавораць па-разнаму, таму я думаю, што гэта дыялектны. Скажыце, вось гэтае слово прамаўляюць у Кармянскім раёне. Вам знаёма гэта Да, слово? моя бабушка так гаворыць. У якіх выпадках бабуля так Ну, гаворыць? капошыцца, капаецца. Зразумела. І ваш адказ? Дыялектнага. Дыялектны слоўнік возьме Ульяна, каб адшукаць значэнне слова «куёўдзіцца». І правільна зробіць, таму што гэта правільны адказ, малайчынка. Слово «куёўдзіцца» сустракаецца ў мясцовых гаворках на Гомельшчыне і мае значэнне корпацца, варушыцца. Наступнае пытанне.
Якое значэнне мае фразеалагічны выраз «хоць сабак вешай»? Гэта значыць вельмі моцны, гэта значыць вялікага росту ці вельмі галасісты. Я думаю, что голос не относится до гэтага выразу. Мне кажется, что гэта адказ А вельмі моцны. А вы, дарэчы, ўжываеце гэты выраз у сваім маўленні? Ці, можа, чулі? Не, я не ўжываю, не чула ніколі гэты выраз. Упершыню чуеце Упершыню чую. і ўпершыню бачыце. Да. Мне просто кажется, что отказ В не подходит. Голос Вельмі голосистый, голосистый. хоть собака вешай, как-то оно не подходит. Не падыходзіць. Великого роста тоже не подходит. Чаму? Ну, тоже как-то не соотносится рост собаки. Я думаю, что это отказ А вельмі моцны. Ну, добра. Я прымаю ваш адказ, а ён няправільны, Ульяна. Калі гавораць «хоць сабак вешай», то гэта значыць, што чалавек вельмі высокага росту. Вы памыліліся. Гэта першая памылачка. Ну, не было б так цікава, калі б мы увогуле без памылак ішлі. Разумееце, няма інтрыгі тады. Вы, як журналіст, ужо мусіце ведаць гэта. Ідзем далей. 5-е пытанне. Які варыянт напісання слова адпавядае арфаграфічнай норме? Счарст ведь, шчарст ведь і счарст ведь. Я думаю, что это отказ В, потому что праз Ш, Ч я не чула такого ніколі. Тому я думаю, что с чарсветь праз С отказ В. Адказ В. Добра, я прымаю ваш адказ і хочу сказаць, што вы выбралі адказ правільны. Вы малайчына. Апошняе пытанне у вас, дарэчы, ёсць падказка вашых сябровак. У якім з прапанаваных слоў націск падае на другі склад? 3 словы под літарамі А, Б, В. Я не буду іх прамаўляць, бо адразу стане зразумелым, як трэба іх прачытаць. Вы самастойна пробуйце, перастаўляйце націск і думайце, якое з гэтых слоў з націскам на другі склад. Калі ласка, спрабуйце. Навіна, мне кажется, на другі склад. Посланец, таксама на другі. Так. І дачыста на трэці, мне кажется. Вам здаецца, што у гэтым спісе ёсць 2 словы, у якіх націск падае на другі склад. Да. З умоў зразумела, што толькі одно слово. Я хочу выкарыстаць падсказку. Вы маеце такое права. Сяброўкі, калі ласка, дапамажыце адказаць на пытанне. Думкі вашых сябровак раздзяліліся. 2 з іх гавораць, што трэба браць варыянт А. А яшчэ 2 кажуць, што апошні варыянт падыходзіць, варыянт В. А што думаеце вы? Я возьму варыянт А. А прачытайце слова, якое атрымліваецца з такім націскам. Дачыста. Дачыста. Ён правільны, малайчынка. Навіна. Націск ставім на апошні 3 склад. Так, правільна. Пасланец. Націск ставім на апошні 3 склад. І толькі ў слове «дачыста» націск стаіць на другім складзе. Вы правільна адказалі. Цудоўна. Ульяна, у вашай скарбонцы 50 балаў. Ведаеце, як зрабіць так, каб у вас было не 50, а 100 балаў? Не ведаю. А я падкажу. У мяне ёсць дадатковае пытанне. Яно без варыянтаў адказаў.
і яно не з катэгорыі мова. Калі вы яго возьмеце і адкажаце на яго, паставіўшы на кон 50 балаў, то у вас будзе 100. Хочаце? Не. Не хочаце? Не. Нехай застаецца толькі 50? Да. Но вы можете не ўсе 50 балаў на кон ставіць, а можете 10, 20, 30, 40, сколькі хочаце, і паспрабаваць адказаць. Адказваеце правільна, мы прыплюсуем тую суму балаў, якую вы выбралі, да вашай сумы. Адкажце неправільна, адмінусуем. Не, я не хочу. Пакідаеце 50 балаў? Да. Ну, а калі сяброўкі добра адкажуць, возьмуць свае дадатковыя балы і ўсё. Я буду за іх вельмі рада. Добры адказ. Я вас віншую, вы малайчына, цудоўная гульня. І будзем чакаць гульні вашых сябровак. Ксенія, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень. Раскажыце, як вы трапілі ў журналістыку? Гэта атрымалася вельмі спонтанна. Мой бацька вельмі любіць смотреть навіны, поэтому я вырашыла, што для няго стварыць навіны должна я. Ну, добрае рашэнне, цікава. Ці спадабалася яму тое, што вы паступілі менавіта на журналістыку? Да, яму вельмі спадабалася. Цудоўна. Ці ёсць журналісты ў вашай сям'і? Нет. Вы першы. Да. Скажыце, а якія цікавасці ў вас яшчэ ёсць, акрамя журналістыкі? Тэатр. Вы актрыса? Да. Падчас школьнага жыцця я вучылася ў музыкальнай школьцы і закончыла тэатральнае аддзяленне. Цудоўна. Ксюшачка, у вас катэгорыя культура. Першае пытанне. Якая вобласць нашай краіны прымала Дзень беларускага пісьменства ў 2024 годзе? Брэсцкая, Гомельская, Магілёўская. Либо А, либо Б. Я выбираю вариант Брэсцкая. Я прымаю адказ. У 2024 годзе Дзень беларускага пісьменства прайшоў у Івацевічах. А гэта Брэсцкая вобласць, малайчынка. Ну, добра, наступнае пытанне. Якому беларускаму музыканту належаць словы? Кожны рытм, афарбаваны народнай першаасновай, заўсёды будзе адпавядаць духу часу. Варыянты: Станіслаў Манюшка, Антон Абрамович ці Владзімір Мулявін. Я беру вариант В, Владимир Мулявин. Менавіта Владзімір Мулявін, не Станіслаў Манюшка і не Антон Абрамович. Не. Добра, я прымаю ваш адказ. Кожны рытм, афарбаваны народнай першаасновай, заўжды будзе адпавядаць духу часу. Гэтыя словы сказаў не Станіслаў Манюшка і не Антон Абрамович. Гэта Владзімір Мулявін. Вы правільна адказалі. Малайчынка. Наступнае пытанне. Беларускі драматург Аляксей Дудараў вядомы як сцэнарыст. Які з мастацкіх фільмаў зняты не па яго сцэнарыі? У жніўні 44-га «Белыя росы» і «Купальская ноч». Вы любіце беларускія фільмы? Некаторыя. Вось сярод гэтых ёсць фільмы, якія вы глядзелі? «Белыя росы» і «Купальская ноч». Я не глядзела ў жніўні 44-го. Я думаю, што гэта адказ Б, «Белыя росы». Я прымаю ваш адказ. «Купальская ноч». Беларускі мастацкі фільм, зняты ў 1983 годзе на мінскай кінастудыі «Тэлефільм» па сцэнарыі Аляксея Дударава. І «Белыя росы» таксама. А вось у жніўні 44-го сцэнарыст Владзімір Багамолаў. Ксюша, вы памыліліся. Я хацела изначально.
Цяпер вы гэта ведаеце. І вельмі раю вам паглядзець яшчэ і яшчэ раз усе 3 фільмы. Звярніце ўвагу на карціну. Месцам нараджэння якога беларускага мастака з'яўляецца вёска Цынцавічы, непадалёку ад Вілейкі і Маладзечна. Нікадзім Селівановіч, Вітольд Бялыніцкі-Біруля ці Апалінарый Гараўскі. А або Б. Нікадзім Я- Селівановіч ці Вітольд Бялыніцкі-Біруля. Я, напэўна, выберу варыянт А. Селіванович. Нікадзім Селівановіч. Ну што ж, Апалінарый Гараўскі, яго імя вы увогуле не разглядалі. Ён нарадзіўся ў маёнтку Боркі Мінскай губерніі. Вітольд Бялыніцкі-Біруля, тут па прозвішчы можна вызначыць, Бялынічы. Сядзіба Крынкі Магілёўскай губерніі непадалёку ад Бялынічаў. А вось Нікадзім Селівановіч нарадзіўся непадалёку ад Вілейкі і Маладзечна. У вёсцы Цынцавічы. Вы правільна адказалі, Ксюша? Малайчынка. Ксюша, ці любіце вы музыку і песні? Канешне. Вы любіце толькі сучасную музыку ці ведаеце розную? Вы ж вучыліся ў школе музычнай. Розную, но, канешне, я больш па сучаснай. Ансамбль з якой назвай не значыцца ў гісторыі беларускай эстрады часоў СССР? Лявоны, Зараніца, Чараўніцы. Ну, я думаю, што Зараніца. А чаму вы так думаеце? Таму што я слыхала пра чараўніцы. Лявоны больш падходзіць для Беларусі. А вось Зараніца. А чаму такое прыгожае беларускае слово? Зараніца. Я думаю, што гэта Зараніца. Толькі так і не інакш. Да. Добра, я прымаю ваш адказ. Вакальна-інструментальныя ансамблі. Лявоны, чараўніцы, верасы, сябры існавалі. А вось Зараніцы сапраўды не было. Вы малайчына, Ксюша? Я думаю, што вашы бабулі, дзядулі і бацькі вельмі задаволены, таму што вы адказалі на гэтае пытанне. Яно такое цікавае. Паэтычнае пытанне. На месцы, дзе сёння шум-гоман азёр, на золаку раннім крык чаек, быў некалі цёмны, нязведаны бор. Быў лес без канца і без краю. А хто аўтар знакамітых радкоў? Анатоль Вярцінскі, Рыгор Барадулін ці Максім Танк? Я дагадваюсь, но я хочу спросіць у сваіх сябровак. Вы хочаце гэтае пытанне пераадрасаваць Сяброўкам. вашым сяброўкам. Ну добра, а самі маеце нейкі адказ? Што-то ёсць. Вы трымаеце яго пры сабе, так? Пакуль не будзеце агучваць, каб не збіць дзяўчат. Да. Дзяўчаткі, дапамажыце мне знайсці адказ на гэта пытанне. Ксюша, дзяўчаткі гавораць, што трэба браць варыянт В. Максім Танк, прычым гавораць аднагалосна. А вы што думаеце? Я ім верю. Бераце варыянт В. Максім Танк. Добра, я прымаю ваш адказ. Ёсць такая знакамітая паэма, называецца яна «Нарач». І напісаў яе Максім Танк. Дзяўчаткі, вялікі дзякуй вам. Ксюша, усяго адну памылачку вы зрабілі, гэтак жа як і Ульяна. Падчас гульні сваёй у вас 50 балаў. Але Ульяна спынілася на гэтых 50 балах і не захацела разглядаць
дадатковае пытанне, якое дае магчымасць зарабіць балаў больш. У вас яшчэ ёсць такі шанс. Я прапаную вам наступнае пытанне. Калі вы знойдзеце адказ на яго, і ён будзе правільны, вы прыплюсуеце да сваіх 50 тую суму, якую зараз паставіце на кон. Вы згодны? Да. Цудоўна. Колькі балаў вы хочаце паставіць на кон? У вас 50. Вы можете 10, 20, 30, 40 ці 50. 50? Вы ставіце на кон 50 балаў. Да. Добра, Ксюша ідзе ва-банк. Страшно. У якім месяцы беларусы адзначаюць Дзень Канстытуцыі? 15 сакавіка. Вы адразу даеце адказ. Да. Я прымаю ваш адказ. Ксюша, ён правільны! 100 балаў! Малайчынка! 100 балаў у кішэньцы ёсць. Гэта цудоўная заяўка на перамогу. Ну і чакаем гульні Кіры. Дякую вам. Кіра, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама рада вас вітаць. Кіра, вы будучы журналіст. А вы хочаце дзе працаваць? На радыё, на тэлебачанні ці у газеце? На тэлебачанні. Навіны ствараць? Да. Ёсць у вас хобі? Свой час я аддаю сям'і. Вячэраем мы заўсюды разам, а также на выходных ездим на рыбалку на нашу рэку Іпуть. Рыба ловіцца? Ловіцца. Юшку варыце? Варым. Ну а рыбу чысціць каму даводзіцца? Папе. Справа гэта мужчынская, сапраўды. У вас, Кіра, катэгорыя гісторыя. Першае пытанне. Як раней называлі рамесніка, які спецыялізаваўся на вырабе калёсаў і саней? Стэльмах, гутнік ці бондар? Я ведаю, што гуты гэта шкло вырабляюць там. Стэльмах или бондар. Давайте ўсё ж таки Стэльмах будзе вырабляць калёса і сані. А бондар што будзе вырабляць? Што-небудзь другое. Такім чынам ваш адказ, Кіра. Стэльмах. Я прымаю ваш адказ. Гутнік – гэта працаўнік на шкляной вытворчасці. Вы правільна сказалі, правільна вызначылі. Што вырабляў Стэльмах, а што вырабляў бондар? Дык вось, бондар спецыялізаваўся на вырабе посуду з дрэва. А Стэльмах вырабляў калёсы і сані. Вы малайчына. Дякую. Ідзем далей. Ці любіце вы падарожнічаць па Беларусі? Люблю. Разгледзьце выяву, калі ласка, і вызначце прадстаўлены помнік беларускай архітэктуры. Спаса-Преображэнскі сабор у Заслаўі, Свята-Раства-Багародзіцкая царква ў Мураванцы ці Міхайлаўская царква ў Сынкавічах. Бачылі гэтыя пабудовы? Не бачыла. І на фотаздымках вы таксама не бачылі? Не бачыла. Дык можа дапамогу сябровак? Можа еще рано? Ну як скажаце, як скажаце. Но мне чамусьці кажется, что гэта не варыянт В. Варыянт А. Спаса-Преображэнскі сабор у Заслаўлі. Добра, я прымаю ваш адказ. Сабор Преображэння Гасподняга пабудаваны ў 16 стагоддзі і з'яўляецца адным з помнікаў абаронча-культавай архітэктуры Беларусі эпохі адраджэння. Вы правільна адказалі, Кіра, гэта Спаса-Преображэнскі сабор у Заслаўі. Малайчынка, вось цяпер у Заслаўе адназначна трэба ехаць. Едзьце, глядзіце прыгажосць Беларусі. Трэцяе пытанне. Як
У 16-18 стагоддзях называўся падатак, які спаганяўся з беларускіх сялян за права карыстацца ляснымі угоддзямі землеўласніка. Жорнавая, вепраўшчына, капшчына. Но здесь Речь Посполитая. Однозначно, 16-18 стагоддзя. Чамусьці, мне кажется, вепраўшчына или капшчына. Таким чынам, ваш адказ? Вариант Б. Вепраўшчына. Добра, я прымаю ваш адказ. Памер вепраўшчыны вызначаўся непасрэдна землеўласнікам. Вепраўшчына – гэта падатак, які спаганяўся з беларускіх сялян за права карыстацца ляснымі угоддзямі землеўласніка. Малайчына. Дзякуй, вялікі дзякуй. Кіра, усё атрымалася? Ідзем далей? Ідзем. Разгледзьце выяву. Якой з губерній, размешчаных на беларускіх землях, у 18 стагоддзі належаў гэты герб? Полацкая губернія, Віцебская ці Гродзенская? Тут я бачу коня, рыцар, 2 орла, мабыць, или двухголовый орол якісьці, і корона. Ведаю, што зараз у Гродзенскай намалёван алень з крыжам. Гэта герб Гродна, Да. самога Гродна, так. А тут же ж губернія. Давайте Віцебская. Вы так згадваеце, як выглядае герб Гродна, а як выглядае герб Віцебска, памятаеце? Не памятаю. Полоцкий, мне кажется, ён должен быть, герб полоцкий, должен быть якийсь вялізны. Вялікі па памерах? Не. Грандыёзнае Да. штосьці, так? Угу. Можа, дапамога сябровак? Не, давайте Не. в другий раз. Угу. Витебская, я отвечаю Витебская. Ваш адказ – Віцебская губернія. Так. Я прымаю ваш адказ. Гэта герб не Гродзенскай губерніі. Гэта герб той губерніі, якая існавала у 1776-1796 годах. Гэта Полацкая губернія. Вы памыліліся, Кіра. Нічого страшного. Сапраўды нічога страшнага. 5-е пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Гэты мемарыяльны комплекс быў адкрыты вясной 2020 года. Назавіце яго. Дальва, Шавулічы, Ала. Я, конечно, боюсь помылиться, але мне кажется, что гэты мемориальный комплекс Ала. Это у нашей Гомельской области находится. И мы туда ездили, Так. экскурсией. Ён толькі адкрыўся, быў новы зусім, нам вельмі спадабалася. Адказ В. Ала. Ну, добра, я прымаю ваш адказ. Справа ў тым, што вось гэтыя 3 назвы, гэта мемарыяльныя комплексы на месцы спаленых вёсак. І вы правильно сказали, Ала – это Гомельская область, Светлагорскі район, вось Дальва, напрыклад, гэта Мінская область, Лагойскі район. На фотаздымку мемарыяльны комплекс Ала. Вы правильно отказали. Дякую. Малайчынка, Кіра. І апошняе пытанне. І у вас, дарэчы, ёсць падказка сябровак. Точно. Запамяталася. Адна. Калі вы яе зараз не возьмеце, то яна згубіцца. Майце на ўвазе. Войскі якой дзяржавы пацярпелі паражэнне у выніку бліскучай перамогі беларускіх воінаў у бітве каля Кірхгольма ў 1605 годзе? Рэч Паспалітая, Швецыя, Францыя. Думаю, что отказ Б со Швецией.
Белорусские воины, вы думаете, воевали Да. со Вот Швецией? у них и была эта битва. Швеция против белорусских воинов. Атрымліваецца, што вам не трэба і падказка сябровак? Думаю, не. Я помню гэту дату. Швеция потерпела поражение Так, у гэтай бітве. не Францыя, Не, Швецыя. Гэта ваш адказ. да, Я прымаю адказ Швецыя. да. Восенню 1605 года войска Вялікага княства Літоўскага разгромила больш чым удвая большую шведскую армію. Малайчына. Выдатны адказ. Кіра, вы самастойна, правільна адказалі на 5 пытанняў. У вас, як і ў дзяўчат, спачатку 50 балаў. Але Ксенія выкарыстала магчымасць і падвоіла свае балы. У яе зараз 100. У вас таксама такая магчымасць ёсць. І як вы хочаце пакінуць сабе 50, ці ўсё ж такі павялічваць будзеце? Павялічваць? Ідзяце на дадатковую гульню, на дадатковае пытанне. Спробуем. У вас, дарэчы, пытанне будзе з катэгорыі мова. Колькі балаў вы ставіце на кон? 50? Усе 50, ва-банк. Конечно. Ну што, гэта тая дзяўчына, якая ведае, як лавіць рыбу, як яе чысціць, гатаваць. Так. Ці верыце вы, што ў слове у прысядкі націск падае на трэці склад? У прысядкі на другі склад. Не ў прысядкі. Не ў прысядкі, чамусьці не ведаю. У Ці прысядкі. верыце вы, што ў слове націск падае на трэці склад? Не веру. Гэта ваш адказ. Да. Я яго прымаю. Не ў прысядкі, а ў прысядкі. Гэта правільны адказ. Дякую. Кіра, у нас сёння нічыя. Так. І Кіра пераможца, і Ксюша пераможца. Да. Я вас віншую, вы малайчына. Дякую. Нашы фіналісткі атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэтыя цудоўныя кубкі сёння я з задавальненнем перадаю дзяўчатам. Ксюшы і Кіры. Калі ласка, Кіра, Дякую. Ксюша, Дзякуй. цяпер гэта вашы кубкі, валодайце. Мне вельмі спадабалася гуляць. Я хачу яшчэ. Мне таксама спадабалася гульня. І калі я стану сапраўдным журналістам, я зраблю свой асабісты праект. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.